Дваіх жыхароў жыткавіцкага раёну не змаглі вярнуць да жыцця пасля перапою. Транспартная сістэма Беларусі пад пагрозаю крызісу, затрыманне кнігавыдаўцоў перад днём роднай мовы і пагроза ад ваенных збораў, а таксама пра тое, як беларусы адрэагавалі на вызваленне Міколы Статкевіча. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, рушым. Бяда беларускай вёскі забірае жыцці. У жыткавіцкім раёне зарэгістравалі два падобныя адзін да аднаго смяротныя выпадкі, звязаныя з алкагольным атручэннем. Пра гэта паведамілі ў Дзяржаўным камітэце судовых экспертызаў у Гомельскай вобласці. У канцы снежня памёр 53-гадовы мужчына. Экспертыза паказала, канцэнтрацыя этанолу ў крыві склала больш за 5,5 праміле. Прычынай смерці сталася цяжкая ступень алкагольнага атручэння. У ягоным доме выявілі гару пустых бутэлек, што заняла кут плошчаю 3 на 4 метры. Праз месяц у іншай вёсцы раёну памёр 73-гадовы вясковец. На месцы жыхарства таксама знайшлі вялікую колькасць пустой тары, акуратна вычышчанай і расстаўленай па паліцах. Канцэнтрацыя алкаголю ў крыві склала 4 праміле. Дарэчы, статыстыкай, у каго адпраўляюць у так званыя лячэбна-працоўныя прафілакторыі, падзяліліся гомельскія міліцыянты. Каля 15% з іх складаюць жанчыны ад 30 да 45 гадоў, а таксама мужчыны ад 30 да 50 гадоў і старэйшыя. Сярод іх сустракаюцца дырэктары фірмаў і прадпрыемстваў, навуковыя работнікі, бухгалтары, людзі з некалькімі вышэйшымі адукацыямі. Кожнае пятае злачынства ў Гомлі здзяйсняюць людзі на падпітку. Беларусь рызыкуе апынуцца ў транспартавым крызісе. Пра гэта гаворыцца ў даследаванні арганізацыяў «Зялёная сетка» і альянсу «Зялёная Беларусь». Нягледзячы на абнаўленне аўтобусаў і развіццё электратранспарту, беларуская транспартавая сістэма сутыкаецца з глыбокімі праблемамі. Акупнасць грамадскага транспарту ўпала з 81% у 2017 годзе да каля 29% летась. Гэта азначае, што галіна ўсё больш залежыць ад бюджэтных датацыяў. Сярод ключавых рызыкаў зношаная інфраструктура, масавае старэнне тэхнікі, дэфіцыт кіроўцаў і рост выдаткаў. Праблему добра падсвяціў цыклон Улі, што накрыў краіну 8 студзеня. Тады шмат хто з беларусаў адмовіўся ад асабістых аўтаў і паспрабаваў перасесці ў грамадскі транспарт. Але замест зручнай альтэрнатывы сутыкнуліся з сур'ёзнымі збоямі. Асобную пагрозу стварае залежнасць ад Расіі. Большая частка грузаабароту ідзе чыгункаю ў гэтым кірунку. Эксперты папярэджваюць, без сістэмных рэформаў транспарт зробіцца даражэйшым і менш надзейным. Яны прапануюць інвеставаць у інфраструктуру, развіваць канкурэнцыю, падтрымліваць беларускіх перавознікаў і зніжаць залежнасць ад аднаго вонкавага рынку. Падрабязнасці на belsat.eu. Жыхар Магілёва адсудзіў у наймальніка кампенсацыю за спробу знізіць яму заробак. Кіраўніцтва аднаго з прадпрыемстваў пастанавіла пазбавіць мужчыну сталай прэміі, а гэта больш за 700 рублёў. Спаслаліся на скарачэнне аб'ёмаў працы. Калі работнік пенсійнага ўзросту адмовіўся падпісваць паведамленне пра змену умоваў працы, яго звольнілі. Мужчына не стаў цярпець і звярнуўся ў прафсаюз і суд. Высветлілася, што наймальнік не ўлічыў новую норму генеральнага пагаднення, якая забараняе зніжаць выплаты пенсіянерам, а таксама не атрымаў хаця б фармальнай згоды прафсаюзу. Пасля 4 судовых пасяджэнняў бакі падпісалі міравое пагадненне. У выніку горапрацадаўца выплаціць работніку каля 6 000 рублёў кампенсацыі. Вайсковыя зборы ў Беларусі і тэрміновыя позвы на іх могуць быць рэпетыцыяй будучай мабілізацыі. Так мяркуе вайсковы эксперт Сяржук Кідышка. Паводле эксперта, гэта добры званок для грамадства, асабліва тым, хто думаў, што калі ён не браў удзелу ў пратэстах, то з ім нічога і не будзе. Маўляў, у выпадку мабілізацыі нікога пытаць не будуць, а яна можа адбыцца ў любы момант пад ціскам Расіі. Кідышка адзначыў, што правяранне боегатовасці паказала недахоп вайсковых спецыялістаў, якіх цяпер плануюць дакамплектаваць за кошт цывільных.
Эксперт не выключае, што беларусам было б карысна ўзяць удзел у гэтых зборах дзеля досведу вайсковай падрыхтоўкі. Хай нашыя хлопцы ідуць атрымаць гэтыя веды. Мы ведаем, хто наш адвечны вораг. Наш адвечны вораг Расія, падкрэсліў Кідышка. У міністэрстве абароны тлумачаць познія позвы неабходнасцю правяраць рэальную гатовасць грамадзянаў да абароны краіны. Тым часам многія беларусы скардзяцца на грубасці і парушэнні падчас прызыву. Кідышка заклікае грамадства быць гатовым да розных сцэнараў развіцця падзеяў. Падрабязнасці на сайце Белсату. Адной з прычынаў увядзення ўкраінай санкцыяў супраць Лукашэнкі стала разгортванне расейцамі на беларускай тэрыторыі сістэмы рэтранслятораў для кіравання ударнымі дронамі. Паводле расследавання ўкраінскага кіберцэнтру «Фенікс» пры падтрыманні «Інформнапалм» адбылося гэта ў другой палове мінулага года. Украінскі бок сцвярджае, без выкарыстання беларускіх вышак сотавай сувязі частка ўдараў па энергетычных аб'ектах і чыгунцы ўкраіны была б немагчымая. Падчас кібераперацыі хакеры атрымалі доступ да акаунтаў расійскіх вайскоўцаў і сістэмаў маніторынгу беспілотнікаў. Гэта дазволіла адсочваць маршруты і перадаваць звесткі сілам абароны ўкраіны. Падрабязнасці на сайце Белсату. Крывавае здарэнне на Алімпіядзе адбылося падчас чвэрцьфіналу жаночага шорт-трэку на 1500 метраў. Польская спартоўка Каміла Селье трапіла ў завал на павароце і атрымала удар каньком у твар. Ахоўныя акуляры зляцелі падчас сутыкнення. Спаборніцтвы адразу перапынілі, медыкі аказалі дапамогу проста на лёдзе. Спартоўка хутка апрытомніла і пакінула арэну на насілках, ды паказала вялікі палец угару. Амерыканку Крыстэн Сантас-Грысволд, якая была вінаватай у завале, дыскваліфікавалі. У Селье моцны ацёк і параз шчакі ёй наклалі швы, пашкоджаная скулавая костка пад вачніцаю, але вока, на шчасце, не пацярпела. Цяпер яна ў лякарні, жыццю жанчыны нічога не пагражае. На гэтым жа тыдні рэжым своеасабліва павіншаваў беларусаў перад днём роднай мовы сістэмнымі спланаванымі затрыманнямі кнігавыдаўцоў і кнігараспаўсюднікаў. У некаторых сем'ях бралі адразу некалькі чалавек. Што шукалі і што хочуць прад'явіць, пакуль невядома. Агулам сумная рэальнасць. У міжнародны дзень роднай мовы Белсат падсумаваў вынікі апошніх гадоў. Беларуская мова ўсё часцей аказваецца забароненай або выключанай з жыцця. Краіна сутыкнулася з сістэмнай дэбеларусізацыяй. Нягледзячы на заявы чыноўнікаў пра вялікі запыт на роднае слова, за 10 гадоў колькасць школьнікаў, якія вучацца па-беларуску, скарацілася на траціну. Са школьнай праграмы прыбралі раман «Каласы пад сярпом тваім» Уладзіміра Караткевіча, а з бібліятэк канфіскуюць сотні кніг, у тым ліку класікаў літаратуры. Агулам пад забаронай у Беларусі ўжо 312 кніг, якія прызналі экстрэмісцкімі. У судах адмаўляюцца весці працэсы па-беларуску. Нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі заяўляў, што не атрымаў перакладчыка, хоць матэрыялы былі складзеныя на роднай мове. У турмах зняволеных караюць за беларускае слова. Мова знікае і з бізнесу. Сервісы і банкі прыбіраюць беларускія версіі, бо баяцца, што іх палічаць нелаяльнымі. Але ёсць і надзея. У тым жа тык-току сотні, калі не тысячы беларускамоўных акаунтаў маладых і сучасных людзей, якія жывуць на тэрыторыі Беларусі. Юрысты-праваабаронца Ігар Случак мяркуе, што попыт грамадства на нацыянальную ідэнтычнасць расце. Гэта, напрыклад, пацвярджаецца статыстыкай зваротаў у дзяржаўныя органы. Калі ў 2019 годзе зваротаў па-беларуску было толькі 0,5%, то цяпер у некаторых раёнах іх нават больш за 10%. Сярэдні паказнік набліжаецца да 3-4%. Мікола Статкевіч цаной свайго здароўя дамогся права быць на волі ў сваёй краіне. Пра гэта беларусы нямала пішуць у сацсетках. Белсат пераказвае, што кажуць пра вызваленне лідара народнай грамады, які трапіў за краты яшчэ да пачатку пратэстаў 2020 года і адмовіўся пакідаць Беларусь у мінулым верасні. Шмат людзей адрэагавалі на вызваленне кароткімі воклічамі: «Ура, герой! Дзякуй Богу, здароўя яму, цешуся за яго і жонку». Кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціхановская расказала, што адчувае палёгку ад таго, што спадар Мікола нарэшце на волі і ўдома, і асабліва радая за ягоную жонку Марыну Адамовіч, якая упарта змагалася за мужа ўсе гэтыя гады. Дэмакратычная лідарка пажадала Міколу Статкевічу сілаў, здароўя і як мага хутчэй аднавіцца пасля перанесенага інсульту.
Лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесь Бяляцкі назваў вызваленне Статкевіча выдатнай даўно чаканай навіной. Маўляў, ён дабіўся свайго, застаўся ў Беларусі, радасць з горкім прысмакам. Свабода далася яму дарагім коштам, у Міколы ёсць сур'ёзныя праблемы са здароўем. У турме ўлады забіраюць у палітычных зняволеных здароўе, а часам і жыццё. Садысцкі рэжым не мае літасці. Беларусы ў розных кутках свету радуюцца вызваленню палітыка. Гэтак кіраўнік беларускай супольнасці ўкраіны Аляксей Францкевіч напісаў, што немагчыма не плакаць ад радасці за Марыну Адамовіч, а лідарка суполкі беларусаў у Сан-Францыска Надзея Нортан назвала Статкевіча прыкладам нязломнай волі. Падрабязней з рэакцыямі беларусаў знаёмцеся на belsat.eu. На гэтым развітваюся, сябры, зычу ўсяго добрага. Не забывайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі.